Я иду в первый класс, хочу себе крутецкий костюм, рюкзак, пенал. Шасцігадовы Артём з бацькамі рыхтуецца да школы загадзя. Хлопчык дакладна ведае, які вучнёўскі камплект спатрэбіць яму ў першым навучальным годзе. Таму актыўна дапамагае бацькам выбіраць лепшыя атрыбуты. Яны, ў сваю чаргу, пра школьныя клопаты сына гавораць з усмешкай. Первоклассника собирать на самом деле не очень долго. Вот буквально где-то за 1,5 часа мы канцелярские товары купили. Полностью весь список. И вот в 3-й магазин, где смотрим форму именно школьную. Выбор большой достаточно, по размерам только определиться. Сёння ў галоўных гандлёвых аб'ектах горада прадстаўлен пашыраны школьны асартымент, які адрозніваецца якасцю і коштам. Айчынныя вытворцы імкнуцца апрануць школьнікаў рознага ўзросту не ў простое адзенне, а сочыць за моднымі тэндэнцыямі. В этом году у нас из новинок девичьи шорты. Вот клеточка очень пользуется спросом в 2 цветах. Также брючки, модная клеточка. Очень симпатично смотрится. И также есть вот такой сарафан-футляр. Яшчэ адна абавязковая частка выдаткаў – канцелярскія прыналежнасці. Шыткі, ручкі, алоўкі і самае галоўнае дзённік. Аб годным асартыменце вучнёўскіх тавараў можна не турбавацца. Шырокі выбар задаволіць нават самых патрабавальных пакупнікоў. У нас также широкий ассортимент канцтоваров. Мы предлагаем также рюкзаки. Рюкзаки различные, большие, для первоклассников, с ортопедической спинкой. Цветовая гамма тоже. Я думаю, что каждая девочка и мальчик сможет себе что-то подобрать. И ценовая политика тоже для разного покупателя. Ад вулічных кірмашоў да гандлёвых цэнтраў. У Брэсце сёлета продаж тавараў да школы праходзіць больш чым у 70 аб'ектах гандлю. А вось школьны кірмаш было вырашана праводзіць толькі на адной пляцоўцы каля рынка «Юбилейны». Мы постепенно уходим от уличной торговли, в том числе и товарами школьного ассортимента. Так, ввиду того, что в стационарном объекте можно приобрести продукцию более, скажем, полного ассортимента, где более достойная выкладка, и товар после, значит, ярмарок выездных из-за непогоды не приходит в ненадлежащий вид. Па традыцыі ажыятаж вакол школьнага гандлю наступіць пад канец жніўня, упэўнены работнікі магазинаў. І раяць пачаць падрыхтоўку да школы зараз, пакуль у новых калекцыях ёсць выбар. Юлія Селюк, Сергей Матвейчук, телерадиокомпания «Брест».